У Великім княстве Літоўскім ад самага пачатку існавання дзяржавы склалася унікальная рэлігійная сітуацыя, аналагаў якой не было нідзе ў Еўропе. ВКЛ узнікла ў зоне змешанага славяна-балтскага хрысціянска-язычніцкага насельніцтва, у якой стагоддзямі мірна ўжываліся славяне-хрысціяне і балты-язычнікі. Панямонне было месцам сутыкнення двух галінаў хрысціянства – каталіцтва і праваслаўя з усходнеславянскімі і балцкімі паганскімі культурамі. Хрысціянства паводле візантыйскага абраду ці праваслаўя распаўсюджвалася тут мірным эвалюцыйным шляхам. Даходзілі таксама місіянеры з захаду, пра што сведчыць першая вядомая згадка ў крыніцах пра Літву, менавіта святы Бруна быў забіты паганцамі на мяжы Літвы і Русі ў 1009 годзе. У 1253 годзе каталіцкі місіянер, хутчэй за ўсё францысканін ці дамініканін, быў сведкам каранацыі Міндаўга. Рэлігійная сітуацыя стала больш напружанай ад пачатку 13 стагоддзя са з'яўленнем у Прыбалтыцы нямецкіх энклаваў і манаска-рыцарскіх ордэнаў, афіцыйнай мэтай якіх было прымусовае хрышчэнне мясцовых язычнікаў. У сваёй дзяржаве вялікія князі літоўскія праводзілі палітыку рэлігійнай талерантнасці, галоўная ідэя якой дакладна і выразна была акрэсленая в дакументальна зафіксаваным выказванні вялікага князя Гедыміна ў 1324 годзе. Цытую: «Няхай хрысціяне шануюць Бога па-свойму, рускія, гэта значыць праваслаўныя, па-свойму, а мы шануем Бога па нашаму звычаю і ва ўсіх нас адзін Бог». Гаспадары ВКЛ у рэлігійных справах захоўвалі вялікую свабоду манеўру і ўмела карысталіся ёй дзеля дасягнення канкрэтных палітычных мэтаў. Ужо Міндаўг першым ужыў афіцыйную дэкларацыю свайго хрышчэння ў каталіцтва як дыпламатычны прыём у барацьбе з заходнімі крыжаносцамі. Паколькі ідэалагічнай падставай прысутнасці крыжакоў у Прыбалтыцы было хрышчэнне мясцовых язычнікаў, то дэкларацыя прыняцця каталіцкай веры, а потым яе рэалізацыя дазволілі Міндаўгу разваліць варожую кааліцыю, перацягнуць інфлянскі ордэн на свой бок і ўратаваць дзяржаву. Амаль усе наступныя вялікія князі, да Ягайлы ўключна, у самыя напружаныя моманты змагання з крыжакамі, каб аслабіць мілітарны націск ордэна, агалошвалі жаданне прыняць каталіцтва. Аднак дэкларацыі гэтыя, як правіла, не выконваліся. Ад сярэдзіны 13 стагоддзя у ВКЛ усё больш выразна акрэсліваліся ўплывы заходнееўрапейскай цывілізацыі. Ідэалагічнае афармленне новай арыентацыі, а ва умовах сярэднявечча яно магло быць толькі рэлігійным, менавіта прыняцце афіцыйнай рэлігіі ў дзяржаве каталіцтва стала толькі справай часу. Яе ажыццявіў вялікі князь Ягайла Альгердавіч у комплексе з палітычнай уніяй з польскім каралеўствам у 1385 годзе. Палітычнае ўпрывіляванне каталіцтва мела забяспечыць яму выжыванне ў краі з дамінаваннем праваслаўнага насельніцтва. Сёння такая палітыка называецца пазітыўнай дыскрымінацыяй. Хоць галоўныя пасады ў дзяржаве маглі займаць толькі каталікі, у гаспадарчай радзе на першых месцах знаходзіліся і праваслаўныя магнаты. Дзяржаўная ўлада падтрымлівала таксама праваслаўную царкву. У 16 стагоддзі праваслаўныя нават фармальна былі зраўнаныя ў правах з каталікамі. Это агульназемскія прывілеі 1563-1568 гады. У першай палове 16 стагоддзя пад уплывам рэфармацыі частка магнатэрыі, а за ёй і шляхта прынялі кальвінізм. Лічыцца, што ў гэты час у ВКЛ дасягнула найвышэйшага ўзроўню верацярпімасць у параўнанні з заходняй Еўропай. Даследчыкі акрэсліваюць гэтую сітуацыю як асаблівую ліберальна-плюралістычную або рэнесансна-гуманістычную мадэль рэлігійна-інтэлектуальнага жыцця. Это дэфініцыя прафесара Сямёна Падокшына. Сітуацыя пачала змяняцца з пачаткам контррэфармацыі. Актыўную дзейнасць у ВКЛ разгарнуў ордэн езуітаў. Была заключана рэгіянальная царкоўная унія ў Берасці ў 1596 годзе. Частка праваслаўнай іерархіі прызнала верхавенства папы з захаваннем усходняй абраднасці. Аднак, у адрозненне ад заходняй Еўропы, рэлігійная барацьба ў ВКЛ не вылівалася ў рэлігійныя войны і вялася в асноўным у форме літаратурнай палемікі. 17 стагоддзя – это сапраўдны росквіт палемічнай літаратуры. Паступова з паглыбленнем эканамічнага і палітычнага крызісу ў Рэчы Паспалітай
Палітычны народ, шляхта адыходзіла ад палітыкі рэлігійнай талерантнасці. Каталіцтва абвясціла пануючай рэлігіяй і давяла справу да рэальнай дыскрымінацыі некаталіцкіх хрысціянскіх канфесій, менавіта пратэстантаў, праваслаўных і нават каталікоў усходняга абраду уніятаў. Працяглы перыяд рэлігійнай талеранцыі з фармальнай перавагай каталіцызму, але свабодным развіццём іншых канфесій змяніўся каталіцкай рэакцыяй. Ад 17 стагоддзя каталіцызм стаў рэальна пануючай рэлігіяй у Рэчы Паспалітай да самага яе канца.